Вітаю вас, дорогие сябры, у Міністэрстве дзяцінства на тэлеканале «Беларусь-4 Брест». І сёння у нас незвычайны выпуск. Наши міністры адправіліся ў камандзіроўку, каб папрацаваць і яшчэ каб адпачыць. Даведаемся разам, што дзеці робяць за гарадам без бацькоў улетку, але пад чулым даглядам педагогаў. Пагрузімся проста ў неверагодную атмасферу загараднага аздараўленчага лагера «Салют». А вось і наша прыгожая міністэрская дэлегацыя. Прывітанне, міністры! Прывітанне! І традыцыйна давайте прадставімся, хто з вас, які міністр сёння, калі ласка. Меня зовут София, я министр каникул. Меня зовут Наста, и я министр летнего отпочинку. Меня зовут Вара, и я министр дзіцячага аздараўлення. Цудоўна, я бачу, што наши міністры просто ў неверагодным настроі. Сёння у вас вельмі сур'ёзная задача, вам трэба будзе пазнаёміцца з жыццём загараднага лагера, паважаныя міністры. Але найперш я хочу запытацца ў вас. Ці адпачывалі вы калі-небудзь таксама вось у загарадным лагеры? Я ніколі не была ў загарадным лагеры, але я хацела бы патрапіць туды, каб апынуцца ў гэту атмасферу і знайсці новых сяброў. А я вось была ў загарадным лагеры Ювента. Мне вельмі спадабаліся важатыя. Я знайшла сябе шмат новых сяброў. У нас у лагеры было вельмі шмат мерапрыемстваў, экскурсій і гульняў. Але пад канец змены я пачала сумаваць па бацькам. Я ніколі не была ў лагеры, але абавязкова планую пабываць там, бо шмат добрых водгукаў чула ад сваіх сяброў. Ну, сёння у вас разам з нашымі тэлегледачамі ёсць такая цудоўная магчымасць наведаць загарадны лагер і разабрацца ў ягоным жыцці. Нам сёння дапаможа дырэктар дзіцячага аздараўленчага лагера «Салют» Рэва Яна Александраўна. Прывітанне, Яна Александраўна. Добрый дзень. Яна Александраўна, звычайна у нашу праграму на пасяджэнне мы запрашаем ганаровых гасцей. Але сёння вы тут гаспадары, якія гасцінна прымаюць нашу міністэрскую праверку. Паважаныя міністры, Вераніка, я вельмі рада вас бачыць у нас. Я заўсёды рада добрым гасцям, і мы заўсёды адгукаемся на цікавыя прапановы. Тым больш такія міністры да нас яшчэ не прыязджалі. Я спадзяюся, што ваша камандзіроўка будзе плённай, а мы вам дапаможа. Запрашаем у лагер «Салют». Аздараўленчы лагер «Салют» мае багатую гісторыю, таму і мы захоўваем традыцыі дзіцячага адпачынку. Усё дзеля таго, каб юным грамадзянам было цікава і камфортна. У нас адпачываюць дзеці ад 6 до 17 гадоў, і для кожнага індывідуальны падыход. Лагер працуе улетку ў 5 змен. Так, за лета тут адпачываюць і аздараўліваюцца 1300 дзяцей, знаходзяць новых сяброў і ўвозяць з сабой толькі пазітыўныя эмоцыі. І я упэўнена, вам таксама спадабаецца. Сябры, мы ведаем, вам цікава, з чаго пачынаецца наш заезд. Прынамсі, нас адразу зацікавіла, а дзе ж жывуць дзеці ў лагеры. Глядзіце, у «Салюце» ёсць розныя карпусы, а назвы якія сонечны, лясны, зорны, рачны. Ёсць і утульныя драўляныя домікі. Давайце ж зазірнем у адзін з карпусоў. Глядзіце, тут ёсць асобныя пакойчыкі. Усё выглядае сучасна. У кожным жывуць па 6 дзяцей. Тут ёсць усё неабходнае. Усё чыста і утульна. Мне спадабалася. Для нас, дзяцей, вельмі важна падчас адпачынку час бавіць актыўна. Мы вырашылі праверыць, ёсць ли такая магчымасць у выхаванцаў аздараўленчага лагера. Звярніце ўвагу, аздараўленчага лагера. Каб быць здаровым, трэба рухацца. І так, што мы пабачылі? Тэнісныя сталы выдатна. Калі вы ніколі не трымалі ракетку ў руках, то тут вы абавязкова навучыцеся.
Калі хочаш быць моцным і ў добрым настроі, комплекс вулічных трэнажораў у вашым распараджэнні. Ёсць і модная сёння воркаут-пляцоўка. Толькі не забывайце пра тэхніку бяспекі. І, канешне, спартыўная пляцоўка. Мы скарысталіся магчымасцю і згулялі ў камандную гульню з нашымі новымі сябрамі. Сябры, а я даведалася, што аздараўленчая кампанія – гэта не толькі пра здароўе цела. У Беларусі адукацыя і выхаванне дзяцей накіраваны на тое, каб асоба школьніка развівалася гарманічна. А гэта значыць важна ўсё. Гэтаксама і падчас аздараўлення ў загарадным лагеры дзецям забяспечваюць неабходныя умовы для актыўнага адпачынка, умацавання фізічнага і духоўнага здароўя, а таксама умацавання пачуцця патрыятызму і павагі да сваёй краіны. Равняйсь. Смирно. Равнение на государственный флаг Республики Беларусь. Звучит гимн. Мы белорусы, мирные люди, сердцем отданные родной земли. Щиро сябруем силой, У салюце, дарэчы, мы заўважылі, дзеці актыўна займаюцца ў творчых гуртках, а гэта значыць, у сабе можна раскрыць нейкі талент. А гэта сапраўдны намётавы атрад. Замест звычайных карпусоў – намёты. Можна адчуць сябе турыстам, але ў той самы час вельмі камфортна. І ложкі тут ёсць, і падлога, і іншая мэбля. У кожным намёце размяшчаюцца па 6 дзяцей. Можна карыстацца ўсімі актыўнасцямі на тэрыторыі лагера. Сёлета намётавы атрад працуе ў 3 смены па 12 дзён. Сябры, гэта проста неверагодна. З аднаго боку паходная атмасфера, з іншага боку камфортна бяспечнай тэрыторыі. Нагуляліся мы з вами, калегі. Вельмі добра, што нас запрасілі на абед. З вялікай цікавасцю мы пакаштуем, чым кормяць дзяцей на адпачынку. Я вось што падумала. У Беларусі сёлета у санаторыях і лагерах плануюць аздаравіць 400 000 дзяцей. Уявіце, амаль 500 000. І всех ж трэба накарміць. Я ўпэўнены, што якасць будзе таксама на вышэйшым узроўні. Ведаеце, такі выраз. Добрая ежа – гэта лепшыя лекі. Таму і дзіцячае аздараўленне не абыходзіцца без добрай і карыснай ежы. Якая смачная бульба! Нам вельмі спадабалася ў салюце. Скажыце, калі ласка, калі мы падрасцем, мы зможам прыехаць у лагер у якасці важатых? Конечно, зможаце, паважаныя міністры, асабліва, калі ёсць вялікае жаданне. Хачу падкрэсліць, што з выхаванцамі нашага лагера займаюцца прафесійныя педагогі, а таксама студэнты і ўдзельнікі педагагічнага атрада БРСМ. Так што магчымасць ёсць, галоўнае паставіць мэту. А што наконт бяспекі? Тут жа столькі дзяцей. Вельмі правільнае пытанне і вельмі важнае. Бяспека – гэта аснова камфортнага адпачынку. Паважаныя міністры, бяспека ў загарадных лагерах забяспечваецца на ўсіх узроўнях.
Гэта выкананне санітарна-гігіенічных патрабаванняў і тэхнікі пажарнай бяспекі. Таксама забяспечваюць ахову супрацоўнікі праваахоўных органаў. Так што можаце адчуваць сябе тут у поўнай бяспецы. Сябры, мы вельмі рады былі з вами пазнаёміцца. Нам вельмі спадабалася правесці з вами гэты цудоўны час, пазнаёміць з жыццём загараднага лагера. Мы жадаем, каб наша сяброўства працягнулася, і мы падрыхтавалі для вас падарунак, які зрабілі самі. Білет у лета і копачкі салют, калі ласка. Дзякуем вам! Мы таксама вельмі рады, што знайшлі новых сяброў. І ў знак нашага сяброўства прыміце гэты падарункі ад нас. І кожную нядзелю уключайце тэлеканал «Беларусь 4 Брэст», каб разам глядзець Міністэрства дзяцінства. Дзякую! Паважаныя міністры, я з вялікай цікавасцю назірала за вашымі прыгодамі ў лагеры. Я вельмі спадзяюся на тое, што у вас атрымалася добра і адпачыць, і правесці міністэрскую праверку. Але ж яшчэ трэба трошачкі папрацаваць і падвесці высновы нашага сённяшняга выязнога пасяджэння. Што скажаце, сябры? Летнія канікулы – час актыўнага адпачынку, калі дзеці набіраюцца сіл, здароўя і добрых эмоцый на цэлы год. У Беларусі ёсць многа магчымасцей для арганізацыі летняга адпачынку, аздараўлення дзяцей, школьныя, спартыўныя, загарадныя лагеры на любы густ. Загарадны аздараўленчы лагер – гэта магчымасць для школьнікаў розных узростаў, аздараўлення, развіцця талентаў і знайсці новых сяброў. Яна Александровна, калі ласка, знаёмцеся з высновамі нашых міністраў, ну і калі згодны, стаўце свой подпіс. Вельмі слушныя высновы. Канешне, я згодна. Міністэрства дзяцінства таксама згодна з вашымі высновамі і ухваляе вашае рашэнне пячаткай. Дарагія сябры, мы вельмі рады былі бачыць вас у нас. Спадзяюся, што вам усё спадабалася. Вы адпачылі, атрымалі многа цудоўных эмоцый і знайшлі новых сяброў. Будзем рады вас бачыць у наступным годзе на адпачынак. І на гэтым выязное пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае традыцыйная чытанка. Дарагія сябры, сёння нашыя міністры пазнаёміліся з жыццём сапраўднага загараднага аздараўленчага лагера. Я вельмі спадзяюся на тое, што гэтае лета для кожнага з вас застанецца добрымі ўспамінамі. І сёння мы прачытаем верш Віктара Шымука «Канікулы». Ля рэчкі росныя сцяжынкі, сцяжынкі ў казачным бары. Па ходзе хлопчыкі, дзяўчынкі, па ходзе школьныя сябры. Яны ідуць па родным краі. Яны прынёманем ідуць, бярозкі іх здалёк вітаюць, ім песні жаўрукі пяюць. О, любы край, ты днём і ўночы такі прыгожы, дарагі, як хораша палямі крошыць, пазнаць сцяжынкі і шляхі. Пабыць ля Нёмана і Буга, пабыць ля Сожа і Дняпра, прайсціся полем, лесам, лугам і песні пець каля кастра. Жадаем і кожнаму з вас цёплых сяброўскіх песень у летні вечар. На гэтым жа мы развітваемся з вами, сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!